Пагадненне аб супрацоўніцтве паміж Беларусью і Іркутскай вобласцю России было падпісана ў мінулым годзе ў Брэсце падчас першага пасяджэння рабочай групы па супрацоўніцтве паміж нашай краінай і ўсходне-сібірскім рэгіёнам. Ад Беларусі гэтую рабочую групу узначальвае кіраўнік Брэсцкай вобласці Анатоль Ліс. Падчас цяперашняга візіта дэлегацыі Беларусі ў Іркутск адбылося ўжо другое пасяджэнне рабочай групы, якое абмеркавала далейшыя накірункі развіцця супрацоўніцтва. Папярэднічалі яму бізнес-форум і кантактна-кааперацыйная биржа паміж субъектами господарения. В рамках форума были осуществлены презентации наших предприятий. В первую очередь большой интерес наши партнеры проявили предприятиям легкой промышленности. Это у нас представляло Пинское предприятие Полесье, строительной индустрии. Белорусскую сторону представляли акционерное общество «Береза-стройматериалы», группа компаний «Стим», резидент свободной экономической зоны. Хочу также сказать, что немалый интерес наши партнеры проявили и представителям пищевой переработки. Таксама ў бізнес-форуме удзельнічалі прадстаўнікі буйнейшых прадпрыемстваў Беларусі, у іх ліку БелАЗ, Гомсельмаш, Магілёў-Ліфтмаш і іншыя. Па завяршэнні форума прайшла кантактна-кааперацыйная биржа. Для прадпрыемстваў менавіта Брэсцкай вобласці яна была вельмі прадуктыўнай. Вынікам стала падпісанне шэрагу кантрактаў і пагадненняў. Было подписано 6 контрактов и соглашений. Из них по 2 контрактам, которые заключили группа компаний «Стим» и «Береза-стройматериалы», сумма составила порядка $3 миллионов. Значит, наше предприятие «Брест-Сельмаш» заключило соглашение о создании совместного производства на территории Иркутской области. Брестским отделением торгово-промышленной палаты было подписано соглашение о сотрудничестве с торгово-промышленной палатой Восточной Сибири. Падчас візіта закраналіся і пытанні супрацоўніцтва ў турыстычнай галіне. Расійскі бок зацікаўлены ў наведванні беларускімі турыстамі возера Байкал, самага глыбокага і чыстага на планеце. У сваю чаргу беларускі бок прэзентаваў сібіракам турыстычны патэнцыял Брэшчыны. Людмила Салзина, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».